Будучае за маладымі. Сёння свае прапановы аб развіцці маладзёжнай палітыкі ў Беларусі агучылі студэнты і выкладчыкі Беларускага дзяржаўнага ўніверсітэта транспарту. Тут прайшла сустрэча з намеснікам старшыні пастаяннай камісіі Савета Рэспублікі Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Андрэем Беляковым. Частка пытанняў тычылася развіцця студэнтрадаўскага руху. Летась, напрыклад, ва ўніверсітэце сфарміравалі 11 брыгад. Яны працавалі ў Гомелі на будаўніцтве значных сацыяльных аб'ектаў. Напрыклад, удзельнічалі ва ўзвядзенні Гомельскай абласной дзіцячай клінічнай бальніцы. Таксама дапамагалі будаваць атамную электрастанцыю ў Астраўцы. Падчас сустрэчы прагучалі пытанні па ўдасканальванні вучэбных праграм па некаторых прадметах. Цікавіліся студэнты і рэгіянальнымі ініцыятывамі, якія будуць мець месца ў развіцці маладзёжнай палітыкі. Андрэй Беляков прапанаваў моладзі абдумаць свае ідэі і даслаць іх на яго электронную пошту альбо напісаць у сацыяльных сетках. Адзначыў, што ён адкрыты для дыялогу і абмеркавання любых пытанняў, якія могуць быць цікавымі для далейшага адлюстравання ў маладзёжнай палітыцы Беларусі. Очень важно, что благодаря таким встречам, благодаря такому общению у абсолютно любого участника подобной встречи есть возможность заявить о себе, обозначить проблему и, самое главное, решить ее, внести предложение. То есть не остаться безучастным, не отойти в сторону, ай, за нас все решат. Неправда, никто за нас ничего не решит. А если и решат, то абсолютно не так, как нам самим хотелось бы. А ну, мы же как бы белорусы, мы понимаем прекрасно, что сделать очень хорошо – это значит сделать самому.